Добрый день, шановное господарство, распочнецца, но я адразу ж да дзеючых асоб пераходжу да арбітраў. У госці каманда Александра Чайкі. Галкіпер Паліна Айдучык пад першым нумарам сёння згуляе. Трэці капітан каманды Варвара Галенка. Нумар 6 Валіна Хафар, 19 Вікторыя Жарко і нумар 21 Антаніна Міхеенка. Склад чэмпіёна Беларусі апошніх 5 гадоў Дынамо Бдувка. Галкіпер Ганна Залётова. У яе лідар чэмпіянату Макслайн жаночай лігі Дынамо Бдувка. Можа быць і небяспечную. Падача ідзе, не выходзіць з варот Паліна Айдучык, ну і цяпер яна павінна абавязана згуляць, і мяч яна забірае. Не по причине фола, хотя побач з ёй знаходзілася якраз таки Валерыя Васілюк, Чарлёнак у штрафную пляцоўку, ну і тут павінна Айдучык згуляць сама ахвярна. Зараз дзейнічае першы нумар каманды АБФФ У-19. Выконваць падача пайшла, гуляе кулаком Паліна Айдучык. Калюта на Піліпенку і становішча па-за гульнёй. Можна, ў прынцыпе, нават не завяршаць гэтую атаку. Ну, Віялета Гузоўская. Калі мяч запустила ў штрафную Капусціна, удар по воротах, Айдучык спраўляецца, але мяч все ж таки залетае ў вароты. Ну, вельмі крыўдны гол. Тут сапраўды, трэба так сказаць, ўсё зрабіла, што ад яе залежала Паліна Айдучык. Вось пасля гэтага удару пад папярэчную выцягнула яна мяч у такім скачку коткі, да, але все ж Вікторыя Валюк, калі хто, можа быць, не ведаў, яна ўжо 29 разоў забіла, ага, без уліку ўчарашняга паядынку. На версіі ідуць, вось якія змагаюцца якраз такі за бронзу з Дняпром і раней з Віцебскам. Удар па воротах наносіць зараз на Гаршкову, і Гаршкова прыйшла да цэнтра, зрабіла перадачу на Капышу. Эмі супраць яе адразу некалькі футболістак. Эмі б'е па воротах, і Паліна Айдучык сейф робіць, прапановвае себе Харашак. Капусціна на Эмі. Укидывае Чарлёнак Эмі, і вось не атрымліваецца яе такі вось шчыльны удар. З такой пазіцыі яна нават дакладную перадачу зрабіла. Эмі на Піліпенку. Арцішэўская трэба забіваць, і мяч у сетцы. 39-я хвіліна, 2-0. Яна Арцішэўская. Робіць лік менавіта такім. Перарывае гэты пас руками ад Вольгі і Валіна Хафар. Чарлёнак, Піліпенка. І пас у напрамку да Аліны Харашак, а удара іншая Аліна. Ўсё ж такі дакладна дар Гаршковай, на ім ужо няма замена. Музіць свой фронт дынамаўкі зараз. Ну а цяпер што? Цяпер Капыша робіць падачу, з варот выходзіць Паліна Айдучык, мяч з рук выпускае. Ну чаму ж? Здавалася б, лёгкая сітуацыя. Працягнулася атака Дынама. Караць за такую вось памылку галкіпера. Простая ситуация, подача, и мяч трэба было забирать у руки. Айдучык, и вот теперь зноў яе апярэдзілі. И Капусціна закид. Трэба забіваць. Удар по воротах. Не, пакуль што не атрымліваецца. Калюту з ёй тут змагалася Васілюк. Таксама сёння Валерыя дзейнічае упэўнена. Перадача, удар по воротах. Піліпенка робіць лік 3-0 на 57-й хвіліне. Зноў там парвалася ў цэнтры абароны АБФФ У-19. Ну і нават заўзятары тут ёсць. Тыя, хто падтрымлівае жаночую каманду актыўна, то есть тут на трыбунцы. Ну, гэтым хлопцам, канешне, гонар. Сінявская. Удар па воротах наносіць, ну, гэта такая размінка, толькі для Паліны Айдукова. Ось вам, сябры, распавесці. Галенка супраць Капусцінай. Ну і Галенка зараз мяч у штрафную адправіла у горад Мурска-Собата, дзе з Мурай і абодва матчы пройдуць. Падае ў штрафной пляцоўцы футболістка АБФФ У-19. Удар па воротах, Айдучык на месцы, праці яе Хафар.
Ну і Вітман таксама там імкнулася перашкодзіць. Мяч да Харашчак дайшоў, тая б'е па варотах у далёкі вугал. Яны каля мяча. Ну і хто будзе біць? Каліноўская. Удар па варотах, і Паліна Айдучык спраўляецца. Што любіць бачыць ад сваіх падначальных Юры Малеў. Капыша на Харашчак, трэба прастрэл рабіць. Низом Харашчак на Сінявскую, удар по воротах, пробивая левой своей рабочей ногой. Разумею, так, ну так и есть. Удар, ну и ровно по позиции Палины Айдучык. Все прагнуць згуляць у першым раунде отбору на чемпионат Европы 25-26 у Италию. Наша сборная поедет. Команда Сергея Русецкого. Удар по воротах у ближний угол. Казаць, что минимум одну хвилину. Ну так и атрымалася. 3-0. Андрей Леня для вас працаваў у гэтым эфіры. Усяго добрага, сябры. Беражыце сябе. Да пабачэння.